Яна незвычайная ў сваім сэнсе гульня. Так, это у нас галоўнае меню. Давайте удалім, я удалю прагрэс свой поўнасцю. З самага пачатка пачну. Давайте новую гульню з пермасмерцю. Все равно мы не на вельмі доўга тут, так? Так, я ждаю, каб мяне называлі Angry Ralph. Будем вельмі асцярожныя. Гульня генеруецца і выглядае прыкладна так. Вось гэта у нас галоўны геймплей, галоўны экран, скажем так. Справа мой персонаж, і я магу перасоўвацца. Перабіраючыся, зараз мы у пакоі. Узаемадзейнічаць з аб'ектамі выглядае наступным чынам. Я просто ўтыкаюся ў іх. Гэта падыход старых гулян. Ну, падобна гулян, і у іх гэта даволі актуальна. Роуг так працавала. Ну, ведаеце, жанр роуглайкі, роуглайты, роуг, пачатак жанра, і гульня, у яе таксама быў такі же падыход. То бок, мы ўзаемадзейнічаем з аб'ектамі. Вось, у нас даволі прыгожы візуальны стыль. То бок, ён не спрабуе быць зусім олдскульным, ён ўсё ж такі сучасны. Але пры гэтым я магу кантраляваць усё мышшу. Я зараз спецыяльна карыстаюся клавіатурай, бо гэта больш зручна. Што цікава, у папярэдні раз, калі я тут быў персанаж, які мне ўсё патлумачыў. Мы знайшлі кнігу. Эра, якая слова нам трапіла, якое называе крэпасць. Тут быў чалавек у папярэдні раз, з якім я размаўляў. І яшчэ я ведаю, што ў гэтым пакоі было схаваная сакрэтная дзверь. Ну, гэта я... Толькі патрэбны ключ. Я знайшоў нататку дзесьці ў іншым месцы, каб адчыніць гэтыя дзверы. Даволі дзіўным чынам, то бок. Вось персанаж. Як размовы тут выглядае? Ты кожны раз плануеш памерці, і ўсё ніяк. Ну, яно само так адбываецца. Размовы тут адбываюцца праз тое, што я набіраю слова. То бок ён... Першае, што ён нам гаворыць з цалера, з якім мы размаўляем, альбо з ёй, усё яшчэ няма ніякіх мар. Дзіцё. Так, мар. Я ўпэўнены, што ты проста занадта глыбока спіш, каб узгадаць іх. Так, я ўпэўнены, што раней ці пазней ты узгадаеш хоць адну мару. Вітаю, Эш, як я сёння даведаўся. Бел Эш, у нас Бел Эш, а не Беляш. Вось, вітаю. Вітаю, Рыск. Мы сёння глядзім дэмкі. Планы былі пагуляць у Сол-Ріверы, але ён выходзіць толькі праз 1,5 гадзіны. Я ўжо да таго моманту скончыў. Ну, не скончыў, але літаральна мы тады нармальна не пагуляем у Сол-Ріверы, ремастер. Так што прыйдзецца чакаць. Вось, заўтра ўжо пагуляем. Вітаю, рэйдераў. Сёння мы гуляем у розныя дэмкі. Гэта другая дэмка ўжо. Я паказваю гульню, каб я не пераблытаў, Moonring. Яна спрабуе адначасова быць вельмі олдскульнай і ў той жа момант мае вельмі сучасныя элементы. То бок яна дзесьці на сутыкненне. Ось. Вітаю, вітаначкі ўсім рэйдерам. Не можаш шатал зрабіць? Так, давайте я шатал зраблю. Контент. Павінна было спрацаваць. Так, спрацавала як патрэбна. Ось, заходзьце да яе. Яна гуляе ў вельмі прыгожыя утульныя гульні. Апошняе, што я памятаю, гэта быў The Last Guardian, і сёння Нева, я забываюся ўсё на назву гэтай гульні, ад стваральнікаў Гріз. Тыя, хто ведаюць пра Гріз, хутчэй за ўсё пра Неву таксама чулі. Вось, гульня падобная па візуальнаму стылю, толькі там яшчэ ваўчок падарожнічае з галоўнай гераіняй. Вельмі візуальна прыемная гульня. Дык вось. Так. Пачала з Silent Hill 3. Ну, я цябе злавіў толькі на гэтых самых, на утульненькіх гульнях, так што... Ось, не раней. Але не, можа быць і на Silent Hill 3. Ну, неважна, в любом выпадку. Дык вось, дыалогі у Moonring таксама спрабуюць быць такімі старога стылю. Мы можам задаваць пытанне, пісаць, я літаральна пішу паведамленне. Бачыце словы некаторыя іншага колеру? Вось працягваць дыалог можна за гэтымі колерамі. І мы так па крыху даведваемся пра сусвет. Я зараз буду задаваць усе пытанні, якія толькі магчыма. Ну яшчэ ёсць падказачкі. Бачыце, пытанні самі ў нашага персонажа ўзнікаюць, але ёсць схаваныя пытанні.
Тое, што не падкрэслена, тое, што мы павінны самі здагадацца. То бок мы можам увесці дыялог у цікавую нам тэму, але зноў жа, калі мы ўведзем рандомнае слова, ніякага адказу нам на гэта не будзе. Так што яно даволі фіксаванае ў гэтым сэнсе. Магіччык бы сказаў, што Silent Hill вельмі утульны. Ён абавязкова так бы сказаў. Так, я буду задаваць усе пытанні, але зараз я вам распавяду трошкі пра сусвет. У гэтым сусвеце ёсць 5 багоў, 5 тыпаў багоў, і ўсе людзі бачуць мары у сваіх снах. Абавязкова усе мары даюцца толькі багамі. І гэта вельмі незвычайна, калі у чалавека няма ніякіх мар. То бок богі размаўляюць з кожным чалавекам праз іх мары, і быць без мар гэта могуць літаральна адзінкі. Ну альбо яны вельмі добра спяць, ну без мар увогуле. Так што тут гэта у нашага персонажа такая вось праблема. Бо адзіны яшчэ хто вядомы з гэтым, гэта не памятаю, ён да гэтага размову дойдзе, вось нейтральны. Вось Карэм знаёмы, ён марыў аб анёлах. Блин, не магу згадаць. Карацей, ёсць па тыпу як арбітр. І гэты арбітр, які займаецца тым, што, скажем так, як суддзя, вось у яго мар няма. Гэта вельмі незвычайны стан, скажем так. Так, Мунапунтос. Вось гэта сталіца не так далёка. Я зараз яму... В прынцыпе, нагадую, я толькі што пачаў у рэжыме... Так, мы ведаем, дзе знаходзіцца сталіца. Мы можам знайсці на мапе. Мы яшчэ не ўсё спыталі. Дрімлес. Я спрабую як мага больш інфармацыі. Вось, Архон, гэта арбітр. Я спрабую зараз як мага больш інфармацыі атрымаць, бо я зараз гуляю ў рэжыме адной смерці. То бок, калі я не туды зайду, мне капзда адразу. Пералічвае... Блин, трэба было паслухаць, што яна гаворыць, назвы багоў усіх. Ну ладно, давайте яшчэ пакажу вам бойку. Кароўкі. Давайте да каровак зойдзем. Му, гаворыць кароўка. Добра. Пайшлі ад яе. Так, ціхі рэжым. Вось гэта неблага было бы, каб нагадалі. Тут можна... Вось бачыце гэты квадрат навокал мяне? Гэта то, наколькі мяне бачна. Калі вораг апынаецца ў ім, то ён мяне заўважае. Я зараз ціхенька спрабую пракрасцца ўнутр. Так. Оп, яшчэ не заўважыў. Як пачакаць? Вось, на прабел. Добра. Беремся. Оп. Вось гэты элемент вельмі цікавы. Я магу абраць напрамак, у якім я буду кідаць, атакаваць дальнабойную атаку. У мяне ёсць камяні, і я магу атакаваць гэтага жука гэтым камянём. Можна карыстацца мышшу, я як бы тут... Я просто карыстаюся клавіатурай. Вось, але агульна можна мышу даволі ўсё тут вырашаць. Гэта гульня вельмі, як я сказаў, яна сумяшчае такія вельмі актуальныя элементы і ў той жа момант старыя. Гэта вельмі цікавая камбінацыя. Мы не спытаем у коровак Му? Не, на жаль, яны не жадалі з намі размаўляць. Не падабаемся мы ім. Мы знайшлі нататку пра захаваны праход. Это якраз такі тое, што у пачатку хацеў паказаць. Так, можна ўжо не хавацца. Гульня з вольным сусветам згенераваным, які можна даследаваць, у якога ёсць свая гісторыя і свае рандомныя падзямеллі. Так. Ключ ад гэтай самай ад кладбішча. Там справа ў тым, што ёсць схаванае месца, данж за кладбішчам. І я вось не ўпэўнены, мы хутчэй за ўсё там памрэм, вось чаго я баюся. На мапе што ў нас ёсць? Вось мы тут, і сталіца знаходзіцца вось тут. Добра, давайте агледзім, бо я баюся, у том падзямеллі я папярэдні раз памёр. Пры гэтым там ворагі не той, каб складаныя. Я вось думаю, можа я просто неудала тады зайшоў? Ну, памрэм дык памрэм. Правильно? Мы же сёння не на той, каб на поўнае праходжанне разлічваем. Мы толькі паглядзець розныя гульні. Бо ў мяне ёсць яшчэ. Сёння планаваў толькі 3 паказаць, але першая даволі хутка скончылася. Там першую стадыю толькі ў дэмку можна было прайсці.
Ось, калі што, можа паспею больш тады паказаць. Так, спусціцца. Справа якая? З падзямелля выбрацца нельга, пакуль мы не знойдзем ключ, які выведзены нас адтуль. Пайшлі. Так. Пройдемся трошки. Давайте стрельнем. А ці траплю? Верагодна, што я траплю, насамрэч не такая высокая. Не, давайте не стрелять. Чакаем. Яшчэ чакаем. Ау. Добра. Усё ж таки нас заўважылі. У персонажа ёсць параметр, то бок мы не атрымліваем пашкоджанне здароўя, мы атрымліваем пашкоджанне сваёй пастанове, скажем так, броне. І толькі калі нам яе прабіць, толькі тады мы пачынаем губляць здароўе. Так што мы можам пэўную колькасць удараў атрымаць і быць у парадку. Нешта за сцяною. Оп. Ёсць. Невядомая прылада. Ідзем у наш інвентар. Што это такое? Невядомая... Вам патрэбна выкарыстаць розетту. Што такое розетта? У меня не падкажа нам? Я нават не ведаю, што гэта такое. Ну і ладно. Мы що, зноў жа можна шмат рабіць? Это я тут такі. Прыдуркаваты. Як удзівініце. Угу. Я не падобна. Дзверы адчынілі. Камяні прытрымаем, бо яны могуць быць карыснымі, яны не бясконцыя далёка. Оу, у нас ліхтар скончыўся. Давайте-ка. Ось. Запомнили ліхтарик, з ім нам лепей бачна. Яшчэ гукі. Пройдемся. Пройдемся. Я чую... Ось. Ось тут ворог, я нас не заўважыў. Оп, нечаканая атака. Працягваем лезці. Галоўнае не знайсці ворагаў, якія значна мацней за нас. Так, а чаму ён там нас заўважыў і не атакуе? Давайте-ка, можа... Занадта далёка. Давайте бліжэй тады. І кіданем каменчык. Зусім нізкае пашкоджанне. Нагадваю, зноў жа актываваў рэжым хардкора. Мы гуляем з адным жыццём, так што асцярожнасць нам не перашкодзіць. Шмат яе не будзе. Проверяем покойчики. Тут таксама можна ўзаемадзейнічаць з аб'ектамі. Я гэта вызначыў, зноў жа, я гуляў прыкладна хвілінак 20 у гэтую гульню. Бачыце, я толькі што штурхнуў там па тыпу як факел, і вось ён распаўсюдзіўся і пайшоў агонь. То бок тут даволі шырокая магчымасць на ўзаемадзеянне, як я зразумеў. І можна рознага атрымаць сабе. Так, это что такое? Сайт салв. Что это такое? Так. Лечыць слепату. Добра. Няхай будзе. Ну, цалкам так-то неблага ідзе. Можа, ўсё ж таки не забіць нас у гэтым падзямеллі. У нас по мапе?
Мы не агледзелі яшчэ некалькі пакояў. У прынцыпе, давайте вось гэта агледзім. Кавалачак. Блізка да выхада, адкуль мы прыйшлі. Мне ж ключа няма, так? Каб выбрацца. Так, зачынена, патрэбны майстар-ключ. Окей, ідзем. Да што ж такое, наступаю ўсё. Добра, я бачу одно месца, якое мы не праверылі. Калі памрэм, то я адразу перахаджу да наступнай гульні. Вось, бо зноў жа пачынаць тут хутчэй патлумачыць. Ідэя была паказаць, што ёсць. То існуе такое. Так. Яшчэ адзін пакой неяк не праглядзеў, прапусціў вось тут. Так, это слімак. А ё-моё, з яго яшчэ вылезла? Хаваемся ў гэтым вузкім праходзе. Вось зараз прабівае і далей будзе здароўе атакаваць. Ау. Я не жадаю, каб яны мяне акружылі. Таму я тут. Так, кідаем камянём у яго бок. Ёсць. Палову здароўя як не было. Чакаем, пакуль проста набярэцца зноў нашая броня. Так, гэта было балюча. Я чуў ворагаў за гэтай сцяною. Але як туды да іх трапіць? Ага, я бачу, там ўсё ж такі адну дзверу, можа, я прапусціў. Ідзем у той бок? Альбо тут схаваная дзвяр'ё. Шукаем схаваныя дзверы. Няма. Ось тут проход є. Дзесьці тут былі гэтыя сабакі. Оп. Нападуць? Нападуць. Ну, а ці ёсць у мяне зеле якое лячэнне, можа, нешта такое. Так, ежа. Не ведаю, што ён дае. Добра. Камень здароўя. Выкарыстанне засталося 5 з 5. Кошт да халеры. Ну, давайте, можа, выкарыстаем яго. Так, ён вярнуў нам здароўе. Усё, мы на поўным здароўе. Не халеры, гэта ваўчок мяне б'е. Ужо зняў усю броню. Знайшоў велізарны ключ. Я спадзяюся, гэты ваўчок быў адзін. Тут же нікого больш няма. Так, камень выглядае так, як адзін з тых, пра якіх гаварыў ваш тата ў натацыі. Магчыма, цэлера будзе ведаць штосьці пра гэта, і вы падабралі майстар-ключ. Гэтага падзямелля вы зараз можете пакінуць яго праз выхад. Ну да, выхад тады. Мы жывыя. Тут яшчэ нешта ёсць. Давайте проверим уже ўсё, раз такая справа. Нам же ничто не погрожае, правильно?
Амаль. Так. Каб вы разумелі, злева зверху можна прасачыць за маім здароўем, за маёй бранёй. Броня атрымліваецца вось тут, вось гэтае значэнне. Дакладна усяго я гульні не ведаю. Зноў жа, я гуляў прыкладна 20-30 хвілін. То бок мяне забіў гэты воўк, наколькі я памятаю папярэдні раз. Вось наша хуткасць, колькі у нас ліхтара засталося, наколькі мы галодныя. І таксама, я так разумею, гэта колькасць нашых каменьчыкаў. Плюс, я гаварыў, тут 5 багоў ёсць, і вось гэта сімвалы гэтых багоў. Магчыма, у гульні ёсць нейкая механіка звязана з гэтымі багамі. Ну, хутчэй за ўсё, раз яны так узгадваюцца, яны тут так вынесены, так што асабістая увага на гэта. Ідзем на выхад. Вось тут яшчэ траву не праверыў. Не ў той бок. А дзе тут выхад? Мапа? Ага, абысці вось так. Выбраліся. Дождж пайшоў. Так, вы уставляете майстер-ключ у дзверы на вершыне лесвіцы. Ключ пераўтвараецца ў пыл, як толькі адчыняюцца дзверы ў знешні сусвет. Добра. Мінус ключ. Трэба спытаць сваю маці наконт гэтага каменя. Куль ты ўзяў гэты камень? Магчыма, Карэм, ну гэта тата, пакінуў яго для цябе. На ім ёсць надпіс. Ахоўнік вока змея. Мне цікава, што гэта значыць. Давайте... Там у нас яшчэ да халеры пытанняў да яе. Hollow One. Так. Other Gods. Про Архона спытаем. Зноў жа пытанне я апісваў. Яны шукаюць новую замену Архону. Нам трэба прыяднацца па петыцыю, падаць на тое, каб мы, магчыма, сталі наступным Архонам. Ахоўнік баланса. Serpent's Eye, вось гэтыя вочы змеі. Магчыма, святары ў сталіцы могуць нешта ведаць пра гэта. Яны больш, як гэта, свядомыя, чым я. Ну, гэта памятаю, у іх тут на ферме трошкі грошай шмат патрабуюць за аплату. Так. Камбер? Угу. Нешта ў лесе водзіцца яшчэ небяспечна, нейкія жывёлы, монстры, якія забілі нашага тату. А што ты ўзгадваеш наконт гэтага вока? Блін, а я магу спытаць? А я магу спытаць проста recall? Не, няма адказу. Think? Сам бы спрабую падабраць нейкія слова. Пакуль яны сябе не праяўляюць. Так. Зноў жа, гульня поўнасцю бясплатная. Ну, то бок, гэта нават не дэмка, тое, што мы зараз гуляем. Гэта яна вось проста бясплатная. То бок, яна вялікая, наколькі я разумею, па памерах яшчэ. Свет генеруецца, толькі вось ферма, мне падаецца, застаецца. Як ёсць, пакуль што з маіх праходжанняў. Давайте пойдем тады. Подорожжа по сусвету. Я так далеко яшчэ не збіраўся. Так. Наблизіцца да любой лакацыі. Час ідзе ў 10 разоў хутчэй. Так, і нам трэба сачыць за запасамі ежы. Мы мокрыя тут будзем яшчэ. Можна наблизіцца да любой лакацыі. Гэта ў якім сэнсе? Угу. Можна сысці. Мы можам наблизіць любую кропку на мапе. То бок, любы квадрат, ён будзе набліжаны. Што цікава. Група жукоў.
Это ж хто? Не ведаю, каго я... А, гэта вожык, навошта я вожыка б'ю? Пайшлі отсюда. Столица 10 тут павінна. Што цікава, ёсць толькі што у гэтых самых у подпісах з'явілася, што змяніўся напрамак ветра. Я не ведаю нахрен на што гэта ўплывае. Але можа тут ёсць падарожжа на гэтым самым? На караблі? Так, мы яшчэ далёка даволі да сталіцы. Не робіць вожыка. Так я і не збіраўся. У меня тут галоўнае ўзаемадзеянне. Так, злодзеі. Ау, балюча. Так. Усё, со злодзеямі разабраліся. Давайте выкарыстаем. Я магу гэта разбіць лагер тут, а? Недастаткова. Давайте лячэнне гэты камень выкарыстаем. Бо памерці сабе дазволіць мы не вельмі можам. Так, вось сюды мне падаецца. Зноў злодзеі. Я магу збегчы ад іх, не? Даць сабе трошки брані вярнуць. Добра. Далі рады. Можна зеллі варыць. Вось на гэтай кропцы, напрыклад, на якой я зараз знаходжуся. Можна знайсці сабе расліначку і потым яе выкарыстоўваць. Окей. Цікава, колькі механіку ў гэтай гульне. Бо гучыць як да халеры. А дзе расліначка? А вось, мне падаецца, вось яна. Вось, гэты туман, пра які гаварылі. А бурштынавы туман. У ім можа быць, ну, розныя небяспекі. Толькі у нас няма зараз святла, каб абараняцца ад гэтага. І вось он горад. Вітаю ў горадзе. Так. Нават напісана, колькі грошай ёсць у гэтага горада. Яго немагчыма апгрэйдзіць. Добра. Настолькі тут шмат сімуляцый. То бок яны сімулююць багацце горада і то, наколькі ў яго добра ўсё ідзе. І ён можа... Багацце можа зніжацца. Окей. Розныя ахоўнікі з рознымі імёнамі. Я так разумею, эта гульня вырашыла сімулировать літаральна цэлы фэнтэзійны сусвет. І там яшчэ толькі у спіс сваіх здольнасцяў глядзіш і проста чмурываеш. Гэта адна з гэтых гулян. Так, а дзе я магу сам паглядзець? Абмена, страляць, бяспека. Я, можа, зараз нешта дрэннае зрабіў. Так. А дзе інфармацыя персонажа? Романсы тут ёсць? Пытанне, я не ведаю, магчыма. Давайте пададзім да каго-небудзь. Так, я Торы, вітаю. Вітаю, Торы. Не, яна просто мне падкажа, дзе што знаходзіцца тут. Вуліца Багоў. На ўсход. Але асцярожна, з намі святары будуць нам усе вушы прагавораць. Горад баланса. Баланс вельмі важна. Што за баланс? Баланс гэта ўсё. Без баланса будзе хаос. Вельмі карысна. Хаос. Это той стан, у якім калдэра была, я так разумею, сусвет гэта, да таго, як з'явілася 5 месяцаў. Окей. Я не вельмі жадаю вяртацца ў той час, у цемру, у вар'яцтва, у адчай. Не, дзякуй. Месяцы? У гэтага сусвета 5 месяцаў. Ты же ведаеш, у нас ёсць адзін месяц для кожнага бога. Усе ведаюць гэта.
А, ти же без Марни. Ну, то бок Мара у нас нема. Зараз я розумію. Не настільки унікальна. Шмат таких, як ти, проходять тут. Так, старий Архон трошки уже... Ну, старий Архон занадто вже трошки старий уже. Добре для цябе. Там потрібно поговорити з свідарами на конт гэтага. На вулиці богов. Давайте пойдем тогда на вулицю богов гэтую. Тут шмат усяго. Просто рандомны чалавек, і з ім размова пачынаецца. Пачакайце, каточак. Каточак робіць пур. Добра. Каточак. Робіць што-небудзь акрамя пур. Мяу ён робіць. Добра. Працягвай рабіць мяу. Слухай, каточак, у мяне можа ежа ёсць. Я магу аддаваць ежу у гэтай гульне? О, цікава, ці ёсць інтэракцыя нейкая? Ну, па тыпу ўзаемадзеяння з каточкам. Не? Каточак, стой. Да што ж ты... Стой, каточак. Літаральна я ловлю свайго кота, які нешта скраў. Ходь сюды. А чаму я не могу позаемадзеяць? Дагэтуль жа мог. Ладно. Не вельмі атрымалася. Так, я так разумею, гэта ёсць вуліца богоў, бо я бачу сімвалі богоў. Так. Чистае паветра. Угу. Я так разумею, гэта бог пра з воўкам, а нешта пра прыродны нейкі варыянт. А тыпу, мы не павінны жыць у гарадах, і гэта ўсё, вось, херня гэта ўсё. Таму, мне падаецца, ён адзін і не ў нейкім доме знаходзіцца, а сярод дрэваў. Вялікі лясны воўк, вось як ён гаворыць пра свайго бога. Альбо яна, Джизель, чаго ўсё яна. Каточак так, каточак мяне перамог. Так, воўк кіруе усімі лясамі ў калдэры. І, гэта яна яшчэ, і даволі, ну, як это, жорсткая багіня. Аднак, яны, зараз ужо яны, пытаюць нічога ад нас, акрамя эмоцыі, якую мы павінны... Ага. Не патрабуюць ад нас нічога большага, чым тое, што можна перамагчы, выкарыстоўваючы сваю сілу. Так, ну то бок, калі мы будзем пакланяцца воўку, у нас мы будзем сильнымі. Зразумеў. Я так разумею, гэта літаральна проста характарыстыкі. Нашыя характарыстыкі ёсць нашыя богі. Ледзі. А што за ледзі? Serpent's Stone, гэта то, што у нас ёсць. Ён не ведае. Добра. Нешта пра кроў. Кроў гэта ўсё. Нам больш нічога не патрэбна. Я не разумею, пра што ён. Атруты, ўсё для крыві выкарыстоўваюцца.
Ну там з моц была вельмі проста, ўсё зразумела. Алхімія, маніпуляцыі, уважлівасць. Дазваляе праглянуць праз жыццё і смерць. Як это працуе ўвогуле? Яна патрабуе ахвяры. Усё павінна ісці ад алхіміі, да? Нейкая дзікасць. Добра, давайте паглядзім, што яшчэ ёсць. Так, лорды пылу. Ё-моё. Так, яны шукаюць... як гэта? Кін. Гэта увогуле уважлівыя розумы. Ну. Яны шукаюць... Яны жадаюць, каб зрабіць нават на найсвятлейшых з нас яшчэ святлей. Без розніцы ці марыш ты аб іх. Адданасць больш важна. У сэнсе адданасць. Добра. Бонус яшчэ. Чэрап нейкі. Мне падаецца, ты прыйшоў у не тое месца. Ты падаешся не вельмі... як гэта... Энтэртэйнінг. Зараз я апрацоўваў слова. Ні ў галаву не прыйшло. Энтэртэйнінг. Забаўляльны. Вось. Ты не выглядаеш забаўляльна. А што гэта значыць увогуле? Яны выдаюць гукі, якія нагадваюць роботаў са стрэй. Ёсць такое. Лепей пайсці кудысьці яшчэ. Ты можешь танцевать, жонглировать, петь. Ты выглядаешь ли ты прыгожа? Альбо у тебя есть хитрыкі. Хитрыкі Арлікінаў легендарныя. Альбо як мінімум здавальняючыя. Нашыя языкі такія ж вострыя, як і нашыя клінкі. Як нашыя лязы. Так. Добра. Ну, добра. І бренді. Добра, я з ім можна доўга размовляць. Давайте прыкладна яшчэ ідэю апошніх двух зразумеем, багоў. Так, храм шляху усіх сляпых анёлаў. Я Дрымлес. Чалавек без мараў. Ну, па тыпу барды. Па тыпу такога. Толькі там друіды такія, друіды праз сілу адначасова. Як хутчэй варвары, я бы сказаў, альбо шаманы. Ну, бо збольшага друіды ўсё ж такі. Чарнакніжнікі, я думаю, што яны проста... Я не вельмі разбіраўся. Чарнакніжнікі вось гэтыя з крывёю, якія ледзі пакланяюцца, ёсць проста чэлы праведы, і вось гэтыя. І вось анёлы, якіх я ідэю не вельмі, яны жадаюць падарункі. Негледзячы на тое, што я слепы, я магу цябе бачыць. Альбо, калі дакладна, я магу бачыць тваю жыццёвую сілу. Яна зяе быццам бы набор гэтых мунмос. Ну, карацей, матрыкоў. Даволі прыгожа. Ты будзеш бачыць іх таксама, калі ты пойдзеш па нашаму шляху. Аддайся сабе анёлам, і з часам іх веды будуць тваімі. То бок мы можам абраць сабе нейкі культ, у якім мы будзем удзельнічаць. Вось гэтаму чалавеку задаць пытанне наконт Serpent's Eye. Вось гэты камень, які мы знайшлі у пячоры.
Папярэдні, хто тут быў? Яго імя было Невін. І яны сталі даволі дзіўнымі. Так, ён знаходзіцца у... Чэл? Што гэта такое? У знішчаным квартале. Добра, пагаварыць. Магіі крыві, так, яны нешта такое. Ці падпарадкаваць сабе ўсе культы. Так, ідэальная ідэя ўвогуле. Я не ведаю, а давайте паспрабуем анёлам. Вось мне цікава, калі мы пагадзімся, нам літаральна вочки выкалюць, альбо як гэта будзе? Я уже задаю те же самое питание, где... А як отдаться? Ну, по типу, як стать последовником? Пока что не разумею. Цікаво, як гэта працуе. Серце Архона. Я так разумею, нейкая карчма. Зачинена тут. Вось, разборный квартал. Мы тут шукаем когосьці. Ось Невін. Хто я такі? У сенсі? Гуї... Невер, по-моєму. Як ім'я того було? Він сказав... А, просто може ім'я Невін? Невін? Так, я быў ім у найлепшыя свае дні. Да таго, як я даведаўся. Даведаўся што? Так, даведаўся занадта шмат. Занадта больш, чым адзін чалавек можа ўтрымаць. Я спадзяюся, я б жадаў, каб я гэтага не рабіў. Не ўсе праўды павінны даведацца, пабачыць святло. Гэты сусвет неправільны. Яны змяняюць нашы розумы. Яны робяць нас docile. Я не ўпэўнены, што гэта такое. Паслухмянымі. Это пра багоў? Нават змеі не могуць спыніць іх. За змея. Вока змея. Як гэта? Doomed. Ну, карацей, прынясе пагібель. Слово дум увогуле трошки складана з ім. Пад праклёнам. Ну, дум увогуле гэта лёс. Такі жорсткі лёс. І doomed, хутчэй за ўсё, звычайна значыць, што гэтаму чамусьці настане канец. Ось. Але ты несеш іх эмблему. Так што тут можа быць ёсць надзея. Надзея на што? Яны спыталі мяне, каб я далучыўся да іх. Фермер, вор і паляўнічыя. Ці было там яшчэ больш? Яны ведалі. У іх і былі падазрэнні. Месяцы. Не ўсё добра ў гэтым сусвеце. Месяцы? Што не так з месяцамі? Ці іх сапраўды толькі 5? Ты ўпэўнены? Рашэ ўсё яшчэ жывы, і Рашэ ведае. Апошні належыць змеям. Окей. Давайте спытаем наконт гэтага каменьчыка. Вы бачыце, як у яго, ну, у вачах узнікае узгадванне у яго старых вачах святара. Але яно хутка знікае, пакідаючы яго занадта згубленым, каб адказаць. Добра. Лепей. Я быў святаром баланса. Тут? Так, тут. Гэта быў мой горад таксама. Так. Хто там яшчэ ў нас жывы? Рашэ. Тартыус Рашэ. Павінен быў ужо даўно памерці. Але гэта неправда. Рашэ ведае праўду. Шукае глыбока у бурштыне.
Тому бурштын. Шукаем месца, дзе бурштын не рухаецца пад ветрам. Я ведаю, што Рашэ жыве нават зараз. Я бачыў яго ў сваіх марах. Хто такі Рашэ? Так, тыя, хто знаходзіцца ў бара ў лініі, ведаюць яго. Так. Бог для тых, хто жыве ў каньёнах. Блін, пытанне ўсё больш і больш узнікае. Але цікава. Фермер, ён узгадываў. Фермер з Яроў. У яго было дзіцё. Гэта не мой тата быў? А, гэта таму... З-за гэтага у цябе ёсць камень. Так, гэта быў тата. Так. Яны. Я не магу гаварыць аб іх. Не ў той час, калі і месяцы на нябёсах. Не, яны пачуюць. Я тады таксама знікнуў. Ё-моё, тут у нас, блін... Ну, у гульне была адметка, што гэта цёмная фэнтэзі, але атрымліваецца, што яно рэальна цёмная фэнтэзі. За людзьмі сачаць 5 багоў з месяцаў, і гэта праблема. Так, гэта асноўная наша мэта, я так разумею, перамагчы багоў. Ад Хараудаса, які стаміўся ад жыцця. Яны забралі яго ў балоце. А паляўнічы тады забіты слізанам, я не ведаю, хто такі слізан, у лясах. Дурань. Слізан. Слізан можна знайсці ў лясах на паўночным усходзе. Окей. Апошняе пытанне наконт слізан, калі што, яго не было такога варыянта, я сам набраў, і ён мне даў адказ. То бок, ну, у гульне такого хапае, так разумею, што ты можаш даведацца штосьці, просто калі ў цябе ёсць зацікаўленасць у гэтым. Яны могуць даць адказы. Добранька. Ну, неблага, неблага. Вітаю, дзед Максим. Добра. Давайте тады. Просто я так разумею, што далей будзе... Мне цікава было б разабрацца, як механіка працуе з гэтымі самымі, з багамі. Бо, хутчэй за ўсё, за іх праходжанне таксама рознае. Мы гукаем Салзара Слізеріна. Я так разумею, ёсць 5 месяцаў на нябёсах. Кожны з іх з'яўляецца богам. Але ўсе яны ўплываюць на гэты сусвет. Яны гавораць, хтосьці казаў, што да, гэтую у сусвеце было ўвогуле ўсё дрэнна, пакуль яны не з'явіліся. Яшчэ горш, чым зараз. Але, зноў жа, калі ты робіш нешта супраць гэтых багоў, яны таксама ты знікаеш просто, дзесьці паміраеш. Вось, таму гэтыя богі таксама не самае лепшае, што магло бы здарацца. Вось, і ёсць шосты бог, шосты месяц, якога нельга просто так пабачыць. Гэта змеі. Я так разумею, наш тата неяк у гэтым удзельнічаў у выніку, ну, гісторыя далей адсюль запускаецца, што ёсць нейкія змеі, богі, і можна паспрабаваць пра іх даведацца. Мы шукаем яго. Так, вось гэта больш падобна на тое. Але ж зноў жа, гэта вельмі паглыбляе ў гульню. Я жадаў толькі паказаць. Моя мэта была сёння паказваць, а не, ну, праходзіць, скажам так, у гульні. Таму што я не дабраўся, я на ферме там патусіў і памёр у падзямелі. Вось, і далей не праходзіў. Але гэта гульня з сучаснымі механікамі, пры гэтым накладзенымі на старыя механікі. Вельмі аб'яднаная такая падыходамі гульня, таму, калі цікава, таксама можете паглядзець. Яна бясплатная поўнасцю, і няма яе, гэта не дэмка, гэта поўная гульня, так што, калі вам цікава, глядзіце. Быў хаос, сказаў першы чалавек, якога вы сутрэлі. Так, і можна яму давяраць. Ён гаворыць, што не жадае вяртацца ў той час хаоса. Але зноў жа, вось гэты стары Невян гаворыць пра тое, што як гэта? Яны ўплываюць на розум людзей. То бок яны, можа, прыдумалі гэтай некага хаоса не было. І чамусьці людзі ж хаваюцца некаторыя ад іх там зроку, дзе іх нельга пабачыць. Вось, там, дзе месяцаў няма на небе. Вось, бо баяцца іх. Вось, пры гэтым было бы прыкалдэсна. Вось гэтыя пра анёлаў, напрыклад, я магу? Было бы цікава, напрыклад, калі вось гэта анёлы, там усе святары сляпыя. То бок, калі я стану пакланяцца анёлам, ці згублю я зрок, і у мяне будзе зменіцца погляд
А то я кажу, што я не буду бачыць ні халеры. Ну, не цікава. Гэты момант. Бо гэта вельмі можа так, ну, дадаваць момантаў у гульне цікавых. Крама? Алхімія. Ну, добра, давайте я пагляджу. У нас ёсць яшчэ Foundation, дэмка Foundation. Гульня даўно ўжо выйшла, даволі даўно. Але ў яе даволі цікавае будаўніцтва горада. Гэта горадабудаўнічы сімулятар без існуючай такой нейкай сеткі. То бок вы можете будаваць любыя формы, і плюс дамы неяк таксама як аўтагенеруюцца. Калі ведалі, калі бачылі, я сам у яе не гуляў. Вось, я толькі ведаю галоўную ідэю, таму зараз гэта і паспрабуем яшчэ яе паглядзім.